Становіцца не трэба франкам вечоркам, трэба станавіцца самімі сабой і адказнымі беларусамі. Мой поспех у тым, што я ведаю, дзеля чаго я жыву. Я калі быў у войску, альбо калі сидзеў у турме, напрыклад, я заўжды думаў, што божа, які я шчаслівы, я ведаю, дзеля чаго я пакутаю, за што я мучаюся і за што я змагаюся. Не, у такой ситуации не может быть особистое жыцця. Пришла весна, тихо, что дальше? Мы много ўжо дабіліся. Адзінае, з чым нам не шанцуе, гэта з уладай. Але ўлада не назаўжды. Этот человек жал руки высокопоставленным лидерам Европы. Он играет, возможно, одну из главных ролей в создании новой свободной Беларуси. Наконец, этот человек задал моду на белорусский язык и вышиванки. С большим трудом, но мне все же удалось украсть немножечко времени у советника Светланы Тихановской Франка Вечорки. Франк, привитание. Привитание. Учеба в БГУ, Европейском государственном университете в Вильнюсе, в Варшавском университете, работал на Белсате, редактором на Радио Свобода, руководил артсядибой, являлся ведущим курсов белорусского языка «Мова цікава» в Минске, был инициатором кампании по популяризации вышиванки, в народе вышимайка, насколько я помню. В 2015 году стал человеком года, читал лекции по новым медиа для студентов Карлова университета, а также Нью-Йоркского университета в Праге. В 2017 году проходил учебу в США, владеешь белорусским, русским, украинским, польским, английским, французским языком. И, наконец, на сегодняшний день ты являешься советником Светланы Тихановской по международным делам. Как стать Франком Вечоркой? Мамочки. Тебе сколько лет? Мне 33. Я рано пачаў працаваць. Я пачаў працаваць, калі мне было 14-15, працаваў онлайн, рабіў нейкія дызайны. Становіцца не трэба франкам вечоркам, трэба станавіцца самімі сабой і адказнымі беларусамі. Мяне проста бацька заўжды выхоўваў такім чынам, казаў, што не будзеш вучыцца, будзеш гайкі ў гной закручваць. І мяне гэтая перспектыва не вельмі радавала, таму я сапраўды пастаянна вучыўся. Я лічу, што трэба павучыцца, потым папрацаваць, павучыцца, папрацаваць. Трэба запускаць свае праекты, і самае важнае, трэба ствараць структуры, ствараць каманды, акружаць сябе правільнымі людзьмі. Гэта, я думаю, вельмі важная рэкамендацыя ўсім, хто хоча зрабіць Беларусь лепшай. Ты считаешь себя успешным человеком? Абсолютно. В чем успех? В том, что ты стал советником Тихановской? Не, я думаю, што мой поспех у тым, што я ведаю, дзеля чаго я жыву. У мяне ёсць вельмі ясная місія. Я калі быў у войску, альбо калі сидзеў у турме, напрыклад, я заўжды думаў, што божа, які я шчаслівы, я ведаю, дзеля чаго я пакутаю, за што я мучаюся і за што я змагаюся. Таму што многія людзі, яны не маюць такой мэты, яны не маюць такой місіі, яны не ведаюць, за што ім гэта ўсё. А я ведаю. І ў гэтым мой плюс. Плюс я навучыўся любіць Беларусь у сабе, а не сябе ў Беларусі. Я ўсё роўна ведаю, што частачка гэтай Беларусі, мае ўспаміны, мае людзі, яны заўжды будуць тут, яны заўжды будуць там, і гэта дае мне сілы. Ментальна я ўвесь час у Менску. Нават пасля падзеяў жніўня я ўсё роўна ментальна яшчэ там, з тымі людзьмі, якія пратэстуюць, якія сядзяць, якія змагаюцца там. Хоць фізічна я знаходжуся за 30 хвілін ад мяжы. Твой отец как-то повлиял на твой личностный рост? Абсалютна. Мяне бацька цягаў на ўсе вулічныя акцыі, пачынаючы ад 90-х гадоў. Мне было год ці два, калі мяне бралі на гэтыя акцыі обарону падтрымку незалежнасці Беларусі. Я памятаю 95-96, калі пераварочвалі машыны. Я рос у гэтым. Мяне мама цягала на рыцарскія фестывалі. Гэта ўсё паўплывала на маё выхаванне. І тата, і мама. І я ведаю, што многія адкрылі Беларусь толькі ў мінулым годзе. Многія далучыліся да беларускай справы толькі падчас гэтых падзеяў летом 2020 года. А мне пашанцавала. Я открыл для себя это в детстве. Сегодня день рождения у твоей мамы. Можешь немножко рассказать о ней? Мама померла, когда ей было 50. Я тогда литерально только приехал у Прагу на Радио Свобода по стипендии Вацлава Гаула. И тут проходит новина, что мама не доехала. Мама летела до сестры. У Вильни, у ей здарыўся инсульт. У Вильни, где мы зараз есть. Мы не ведали. Мы доведались только на наступный день. Она была в больнице, у коме 5 дзён. І памерла, яе не стала. Але яна пакінула спадчыну пасля сябе. Яна пакінула шмат альбомаў гістарычнай музыкі, легенда Вялікага княства. Многія рыцарскія клубы, яны з'явіліся дзякуючы яе ўдзелу. Лошадскія фэсты, наваградскія фэсты, фэсты ў міры, гэта ўсё тое, што яна арганізавала. Яна паказала беларусам, што наша гісторыя гэта не БССР, не лапці, не драндушкі, а гэта шляхецкая культура, гэта высакародная музыка, гэта ВКЛ, гэта Рэч Паспалітая.
і нам ёсць чым ганарыцца. Ты сидел на сутках. Как давно, как долго и в каких условиях? Сидзеў 4 разы у Менску, у Салігорску один раз. Гэта не да параўнання з тым, што перажываюць палітычныя вязні цяпер. Калі чытаеш вось гэту інфармацыю пра катаванне, пра тое, як хлоркай заліваюць падлогу, маё сядзенне было летняе курортам. Але нават тады, я памятаю, як нам не давалі адбівацца, не давалі размаўляць, праводзілі шмон кожны дзень. Ніхто, хто прайшоў праз турму, ніколі гэтага не забудзе. І турма застанецца заўжды сімвалам, галоўным знакам эпохі Лукашэнкі. Франк, скажи, как так получилось, что именно ты стал советником Светланы Тихановской? Быў жнівень, я глядзеў за кампаніяй Ціхановскай і думаю, вось каго ім не хапае, гэта спецыялісты па міжнародных кантактах. А мне ёсць і кантакты, ёсць і замежныя сябры, і твиттер на 40 000 чалавек. І я пішу Дабравольскаму, кажу, так і сяк, я тут у Киеве, хочу дапамагчы. Ён кажа, прыязджайце, паглядзім. Прыехаў, і праз 2 дні мяне ўжо зрабілі советником Тихановской. Опиши один день в жизни советника Тихановской. Встаеш у 6 раніцы, прымаеш усе званкі, пішуць чыноўнікі, міжнародныя арганізацыі, едзеш на офіс у 9, планёрка, потым пачынаюцца сустрэчы, як правіла, перад кожнай сустрэчай ёсць падрыхтоўка са Святланай Тихановскай, мы думаем, якія паведамленні мы хочам перадаць, што мы хочам сказаць французам, чаму нам важныя кантакты з Украінай, якія санкцыі патрэбныя, якія не патрэбныя. Мы гэта ўсё фармулюем. І заканчваецца дзень прыкладна ў 11 вечара, калі прыходзіць ахоўнік і кажа, хлопцы, дзеўкі, закрываемся, пора сыходзіць. Как в таком ритме можно выжить? Мысліць пазітыўна, аптымістычна. Матывуе тое, што ты разумееш адказнасць. Адказнасць, яна мае такі стымулюючы эфект, надае табе адрэналіну. Калі ты разумееш, што ад таго, як ты зараз выступіш, альбо якую фармулёўку скажаш, альбо што параеш Тихановскай, можа залежаць лёс Беларусі. І гэта працуе такім адрэналінам, ты адразу так распраўляеш плечы і думаеш, так, Франак сабраўся, возьми себе в руки, от тебя залежит многое, трэба працаваць. Но с таким ритмом вообще не остается времени на личную жизнь? Не, у такой ситуации не может быть асабістае жыццё. Асабістае жыццё – гэта Беларусь. І тое, што мы робім. Гэта ёсць і працоўнае, і асабістае, і палітычнае. Яно запоўніла всю прастору у майго жыцця. І я не шкадую, насамрэч, тому што я разумею, што усё жыццё я все-таки жыў для таго моманту, каб тое, што мы робім цяпер, яно стала праўдаю. Последние месяцы в адрес Светланы Тихановской, вообще ее приближенных, много критики высказывается. Как ты оцениваешь работу штаба? А чому апошнія месяцы? Крытыка ад самага пачатку. І не крытыкую таго, хто ніхто не робіць. І крытыка бывае канструктыўная, неканструктыўная, але самае важнае, каб вот у гэтай крытыцы знайсці ядро нейкіх карысных ідэяў. Крытыка ёсць, мы з гэтай крытыкі фільтруем вось гэтае карыснае зерне, і гэтае зерне ператвараем у дзейнасць. Я думаю, што мы робім максімум, што можна рабіць у нашых умовах. Калі ты знаходзішся ў Вільні, ты не можаш кіраваць вулічным пратэстам. Калі ты знаходзішся ў Вільні, ты не можаш вызваць людзей з турмаў. Але ты можаш зрабіць усё, каб прыблізіць перамогу тых, хто ў Беларусі, і быць голасам тых, хто ў Беларусі, голасам для замежнікаў. Ты часто в своих интервью говорил, что этой весной мы вернемся домой. Пришла весна, тихо, что дальше? Ну, я заўжды казаў, што сітуацыя памяняецца да лета. І гэтая стратэгія, на прынцыпе, застаецца актуальнай. Да лета мы павінны дакладна зразумець, дзе мы стаім. Грамадства ўжо памянялася, мы бачым ужо новую якасць пратэсту, мы бачым, як мясцовыя супольнасці аб'ядноўваюцца, але мы таксама павінны прызнаць, што Лукашенко ўсё яшчэ прэзідэнт. З аднаго боку, трэба, каб сышліся розныя фактары, якія нам спрыяюць. З іншага боку, мы павінны акумуляваць сілы і ўдарыць у правільным месцы і ў правільны момант. Вось гэты момант ён яшчэ не прыйшоў. А как вы поймете, что этот момент настал? Трэба быць гатовым да такого моманту кожны дзень. Многія кажуць, вот давайте мы дзень X аб'явім, і вот у дзень X усе выйдзем. Але дзень X таксама спрагназаваць немагчыма. Зараз мы ціснем па міжнародцы на тэму перагавораў,
а ўнутры выбудоўваем структуры. Будзе нейкая памылка з боку Лукашэнкі, будзе нейкая праява эканамічнага крызісу. І гэта, магчыма, і стане тым момантам, калі людзі зноў выйдуць на вуліцу, а нашы міжнародныя кантакты дапамогуць нам менавіта пабудаваць гэтую лінію для пераговораў. То есть мы ждем, когда Лукашенко сделает какую-то ошибку, либо экономически он не вынесет уже этого всего? Ні ў якім разе мы не чакаем. Магчыма, слова «чакаем» тут лішняе. Мы рыхтуем. Мы рыхтуем, каб Лукашенко зрабіў памылкі. Мы рыхтуем, каб рэжым, ягоныя пасобнікі аслаблі. Мы рыхтуем, каб людзі адчувалі сябе больш абароненымі, больш упэўненымі ў сабе, згуртаванымі, структураванымі. Ніякага чакання быць не павінна, як у той песні Лявона Вольска: «Ты не чакай, чаканне дастала». Мы рыхтуем. І вось гэтая падрыхтоўка — гэта складаны працэс, нецікавы. 90% работы, якая робіцца офісам, у тым ліку тут, яна незаўважная. Але будзе момант, калі мы ўсе вынікі гэтай работы адчуем. Гэтая ўся праца, вынік ініцыятываў па саміздату, інфармацыйных каналаў, такія як Маланка, напрыклад, ці іншыя, яна не прыносіць эфекту на раз-два, але яна мае акумулятыўнае значэнне. Просто будзе момант, калі ўся аўдыторыя Маланкі, яна адчуе: вось, это на поўны момант, і прыйшоў час мне таксама нешта рабіць. І мы разам, информационные ресурсы, волонтерские ресурсы, дворы и мясцовые супольности, гэты момент приближаем. Зрители Маланки, кстати, очень часто спрашивают, где кукловоды, где план от кукловодов. Ну, калі гэта закід мне, то я цяжкасцю могу назваць себе куклаводам. Я не ведаю, ці ўвогуле у беларусаў можа быць куклавод. У прынцыпе, беларусы самадастатковыя, самастойныя, людзі з гонарам, і куклаводзіць беларусамі немагчыма. Усе акцыі, якія адбываліся ўвосень, у іх не было куклаводаў. Людзі проста самі выходзілі па нядзелях на вялікія пратэсты, па суботах на жаночыя маршы, па панядзелках на пенсіянерскія акцыі. І гэта была самаарганізацыя без ніякіх куклаводаў. І я тут прашу ўсіх беларусаў не чакаць, што нехта вам дасць інструкцыі. Самаарганізуйцеся, самі стварайце інфармацыйныя нагоды, каардынуйцеся з іншымі ініцыятывамі. Офіс Святланы Ціханаўскай, ён хутчэй рэтранслятар тых ідэяў, якія нараджаюцца ў Беларусі. І мы гэтыя ідэі проста збіраем у адно і выбудоўваем, укладываем у некую единую стратегию. В последнее время замечаю, что оппозиционные лидеры как-то между собой не договариваются. Не было бы хорошо сделать так, чтобы Светлана Тихановская выступила как-то в роли миротворца и объединила, наоборот, всех лидеров оппозиционных, потому что как бы там ни было, это влияет на то, как люди смотрят на протесты и вообще на перемены. А мне здаецца, што ўсе дамаўляюцца. Увогуле гэта цуд, тое, што адбылося ў 2020 годзе. Людзі з самымі рознымі поглядамі выйшлі на вуліцы гарадоў. Там былі прарасійскія, праеўрапейскія, там былі лібералы, кансерватары, камуністы. Усе былі на гэтых маршах, усе адным фронтам падтрымлівалі Ціханаўскую. І ўжо 8 месяцаў пасля выбараў гэтае адзінства нікуды не знікла. Ніхто не ставіць пад сумнеў лідарства Ціханаўскай. Каардынацыйная рада застаецца пляцоўкай, дзе ўсе збіраюцца. Абсалютнага адзінства яго не дасягнеш. Але ёсць каардынацыя, ёсць разуменне супольнай мэты. Беларуская апазіцыя ніколі не была настолькі згуртаваная, як цяпер, і на працягу такога доўгага часу. Таму тут задача, хутчэй за ўсё, зараз проста гэтае адзінства, гэтую кансалідацыю утрымаць. І гэта будзе магчыма, як вы самі сказалі, калі Тихановская будзе абазначаць сябе у ролі такога лідера-аб'яднальніка. Как ты можешь описать Тихановскую до выборов президентских и вот сейчас? Цяпер Светлана Тихановская палітык. Яна ведае, як гаварыць, што гаварыць. Людзі цэняць яе за шчырасць, за сумленнасць, за эмпатыю. Яна не сімвал, не проста сімвал. Яна ў першую чаргу палітык. У яе абсалютная пазнавальнасць па краіне. Апошняя сацыялогія паказвае, што у яе 97% пазнавальнасці у Беларусі. У беларускіх дэмакратычным руху ніколі не было палітыка з такой пазнавальнасцю. У яе ёсць стратэгічнае мысленне, пачуццё адказнасці, харызма, беларуская асцярожнасць і сціпласць, і гэта ўсё робіць яе такой моцнай фігурай, якой яна ёсць цяпер. Такой немножко каверзный вопрос. Ходят слухи, что ты не допускаешь к Тихановской других оппозиционных лидеров. Тебя даже между собой называют серым кардиналом. Правда ли это? Слышал ли ты вообще об этом? Ну, я перш не уяўляю, як некага некуды можна не дапусціць, і ў мяне няма такой ні магіі, ні сілы. У век адкрытага тэлеграма і сама Тихановская сядзіць і ў чатах, і ў групах, і да яе маюць усе кантакты, іншыя лідары палітычных структураў. Таму гэта поўная лухта.
Моя задача гэта фільтраваць інфармацыю, гэта арганізоўваць так працу офіса, каб яна прыводзіла да перамогі. Моя задача, каб кожны крок, які мы робім, ён вёў да перамогі. Кожны лідар, з кім сустракаецца Ціханаўская, набліжала нас да перамогі. Я бачу так сваю місію, таму важна фільтраваць інфармацыю, важна абазначаць прыярытэты, важна быць эластычнымі, важна набіраць правільна каманду. Вось, ну і я думаю, што у сваёй частцы работы я спраўляюся нармальна. У нас невялікая каманда, але яна моцная, крэатыўная, мы тэхнічна падкаваныя, і самае важнае, у нас ёсць стратэгія, план і бачанне, як мы можам перамагчы. В 2012 году прошла премьера фильма «Живе Беларусь», в котором ты был также и сценаристом, и многие факты из твоей жизни вошли как раз-таки в сценарий этого фильма. Расскажи, какие именно факты? Сапраўды, гэта фільм на аснове майго жыцця. Я выпадкова трапіў у кінематограф. Я выйшаў з турмы пасля падзеяў плошчы 10-11 года. Мне пазваніў польскі рэжысёр і кажа: давай напішам сцэнар. Ну, а я кажу: ну, чаму не, давай. Мы напісалі сцэнар, гэты сцэнар выйграў фінансаванне. Фільм быў зняты з удзелам беларускіх актораў па-беларуску. І гэты фільм апісвае маё знаходжанне ў войску. Я ў войску правёў 15 месяцаў, ваяваў з НАТО, нам кожны дзень так гаварылі. Гэта было ў чарнобыльскай зоне. Ну і ў фільме апісваецца, як я змагаўся за беларускую мову ў войску, за правы салдат, як нас каралі, як з нас здзекваліся. Я хацеў паказаць войска як мікрамадэль лукашэнкаўскай Беларусі. І тады многія казалі: ой, гэта непраўдападобна, надта змрочна, у Беларусі ўсё не так страшна, як вот тут вячорка здымае фільмы. Але вот прыйшоў 20-й год, і мала таго, што сітуацыя не палепшылася, яна пагоршылася. Проста тады, калі гэты фільм выйшаў, многія людзі не бачылі праўды. Тады не было сацыяльных сетак, не было тэлеграму. І вот тыя факты, якія бачыў я, і мае паблечнікі не бачылі простыя беларусы. Я раю пераглядзець гэты фільм яшчэ раз. Здаецца, прайшло 10 гадоў, а лукашэнкаўская Беларусь не палепшылась, не памянялася. Яна стала яшчэ больш крыважэрнай, яшчэ больш жорсткай, яшчэ больш брутальнай. Фільм не пра то, як нам цяжка. Фільм пра тое, як можна змагацца і перамагаць, нават тады, калі ты, здаецца, адзін, і ў цябе зусім няма ні сілаў, ні магчымасцяў нешта рабіць. Как этот фильм восприняли в ЕС? Фільм выйграў 8 міжнародных узнагародаў, выйграў лепшы фільм на адным фестывалі ў Стамбуле, брусельскі фестываль лепшы сцэнар, ён быў у Канах паказаны па-за праграмай. Па-рознаму спрыняты. По-рознаму. Ведаеце, на IMDb ці на кінапоіску палова галасуе 1, палова ставіць 10. Калі так, такія адзнакі, значыць, што фільм непаганы. Таму многія людзі зацікавіліся Беларусю. Я думаю, што зараз трэба зняць добрае кіно пра падзеі Беларусі. Глядзіце, прайшоў год, а добрых дакументалак, акрамя фільма «Кураж» Палуянаў, нічога не выйшла. Зараз трэба здымаць кіно. Здымаць дакументалкі, мастацкія фільмы, пісаць сцэнары пра тыя падзеі, якія перажывае Беларусь цяпер. Кожны дзень гэта гісторыя. Нашы дзеці, ўнукі будуць пра гэтыя месяцы барацьбы з Лукашэнкам, пра гэтую рэвалюцыю пісаць навуковыя працы. Таму трэба фіксаваць гэтую рэчаіснасць. У кожны, у каго ёсць айфон ці камера, здымайце кіно, рабіце кіно. Кіно — гэта дакумент эпохі. Очень было много критики на тему фильма «Живе Беларусь». Якобы огромный бюджет, около 2 миллионов долларов, как говорит Википедия, и несопоставим с качеством. Как ты можешь это прокомментировать? Ну, кіно столькі каштуе. Гэта здымала польская кінастудыя і французскі канал «Плюс». Заўжды майце на ўвазе, што там 30% ідзе на абсталяванне, 30% на прадусарскія выдаткі. Але не пра гэта гаворка. Паглядзіце фільм за 2 мільёны долараў, які зняў Лукашенко. «Мы браці», ці як ён там называўся, прапагандысцкі фільм, у якім служба бяспекі прэзідэнта ратуе свет супраць мафіёзнай структуры пад кіраўніцтвам Эріка Робертса. Вось гэта сапраўды фуфло. І вось тое, куды яны кінулі 2 мільёны долараў, выклікае вялікія пытанні. Что бы ты хотел пожелать белорусам? Не губляць гонар. Гонар за тое, што вы беларусы, за тое, што у нас з вамі такая цудоўная краіна. Краіна рыцараў, краіна герояў,
краіны вялікіх князёў. У нас былі перамогі, у нас былі і паразы, у нас былі дыктатары, у нас былі і светлыя часы дэмакратыі. У нас ёсць сімволіка, у нас ёсць мова, у нас ёсць прыгожыя гарады, якімі можна ганарыцца, па якіх можна падарожнічаць. У нас ёсць самыя розныя куточкі краіны, якія нават самі беларусы яшчэ поўнасцю не разгадалі, не раскрылі. Проста гэта трэба ўсё палюбіць. Палюбіць і не прыніжацца ні перад кім, не прыбядняцца. Мы, насамрэч, вельмі вялікая нацыя, мы вельмі вялікі народ, мы многа ўжо дабіліся. Адзінае, з чым нам не шанцуе, гэта з уладай. Але ўлада не назаўжды, Лукашенко не назаўжды. Будзе і светлы час, і да гэтага часу мы з вами вельмі хутка наближаемся. Спасибо тебе большое, что нашел время. Я знаю, что у тебя его совсем мало. Я лично, команда Маланки, наши зрители тебе, наверное, тебя благодарят за это. Живи Беларусь! Живи вечно!